Пятніца 10 студзеня. Вітаю, паважаныя гледачы. З вами Вітаўт Сіўчык, гэта Белсат Зум. І сёння ў нас. Ноч без інтэрнэту. У Беларусі некалькі гадзінаў не працаваў YouTube, Telegram і іншыя сервісы. Акупацыя Беларусі як кампенсацыя за няўдалую вайну ва ўкраіне. Расійскае выданне сцвярджае, што ведае пра варыянт Крамля. Зноў не той народ? Лукашенко наракае, што беларусы занадта мала плацяць за ваду. Мінулай ноччу Беларусь апынулася па-за лічбавай прасторай. Карыстальнікі па ўсёй краіне сутыкнуліся з маштабнымі перабоямі ў інтэрнэце. Сайты, месенджеры, сацыяльныя сеткі і YouTube былі недаступныя некалькі гадзінаў. Нягледзячы на гэта, тым, хто выкарыстоўваў VPN, удалося захаваць доступ да большасці рэсурсаў. Паводле Белтэлекаму прычынай маглі стаць планавыя тэхнічныя работы. У прыватнасці пра абмежаванне раней папярэджвалі абанента ў Менску і Гомельшчыны. Падобныя маштабныя перабоі ў Беларусі ўжо адбываліся раней. Апошні раз такая сітуацыя здарылася ў навагоднюю ноч. Падчас онлайн-віншавання абранай прэзідэнткі Святланы Ціханаўскай цалкам не працаваў YouTube. У жніўні 2020-го рэжым адключаў інтэрнэт у першыя 3 дні пратэстаў. Пазней сецева адмыслова запавольвалі яшчэ некалькі месяцаў у нядзелі падчас шматтысячных акцыяў пратэстаў. Спадарства, з намі на сувязі Мікалай Квантальяні, эксперт у лічбавай бяспецы. Спадар Мікалай, вітаю вас. Вітаю, спадар. Ўсё ж такі, што гэта было гэтай ноччу ў Беларусі? Блакаванне інтэрнэту, нейкія вучэнні, што адбылося? Это хороший вопрос. В текущий момент мы можем говорить о том, что, с одной стороны, блокировка интернета или так называемые шатдауны, это уже случалось в белорусской современной истории. С точки зрения инфраструктуры все есть для этого. Можно отключать полностью интернет, можно блокировать отдельные каналы коммуникации, можно блокировать VPN. Здесь мы можем предполагать, что в текущий момент за счет того, что в январе планируются такие ключевые события в нашей стране, соответственно, это подготовительное тестовое тестирование оборудования. Насколько оно хорошо и качественно работает. Ці вы заўважылі вось сувязь паміж гэтымі тэставымі работамі, так званымі, нават Белтэлекам так казаў аб тым, што могуць быць перабоі ў гэтую ноч, і тым, што адбылося ў прыватнасці ў апошнюю навагоднюю ноч, калі блакавалі YouTube акурат падчас стрыму, у якім ішоў навагодні зварот Святланы Ціханаўскай? Но здесь нужно собрать больше данных, но то, что можно говорить на данный момент, что есть технические инструменты, которые позволяют это делать. Блокировать либо отдельные каналы коммуникации, либо отдельные ресурсы. Калі кажам пра блакаванне і тое, як яго абысці, ці кожны VPN можа дапамагчы ў гэтай сітуацыі? Ну вось мы мелі сведчанне, што людзі, якія карысталіся VPN, мелі магчымасць ўсё ж такі і сайты чытаць заблакаваныя, і YouTube глядзець. Аднак ці заўсёды так будзе, як гэта тэхнічна выглядае? Да, здесь мы можем говорить о том, что обход цензуры возможен при использовании VPN, прокси, либо любых других инструментов того же Тора для обхода блокировок и цензуры. Сложность заключается в том, что если власти решат отключить интернет, сделать полный шатдаун, тогда, к сожалению, массово сервисы могут быть недоступны. И с точки зрения различных инструментов, Telegram Messenger, допустим, фактически можно блокировать на уровне провайдера отдельные инструменты коммуникации. Калі кажам пра асобныя інструменты камунікацыі, гэтай ноччу таксама блакаваўся Telegram. Зноў-такі, як гэта магчыма? Людзі, якія памятаюць жнівень 2020-го, казалі, што нават тады пры блакаванні інтэрнэту марудна, але ўсё ж такі Telegram неяк прабіваўся гэты сігнал, можна было нешта выслаць. Цяпер вось гавораць пра тое, што месенджер не працаваў. Да, Telegram — это в любом случае централизованный мессенджер. И, соответственно, единственное условие, при котором возможно централизованный мессенджер работать, это, соответственно, наличие национальной инфраструктуры внутри страны и при условии, что блокируется, допустим, внешний канал.
То есть когда отключается, допустим, Беларусь от там, не знаю, серверов, которые находятся в Евросоюзе, либо соседних государствах. Если же мы говорим про непосредственно блокировку мессенджера, то технически это возможно. Вот. И опять же, хочу отметить, если нет интернета, Telegram не будет работать. Если ты просто блокируешь или отключаешь какой-нибудь внешний шлюз, либо какие-то порты передачи данных, тогда могут отключаться те или иные инструменты, либо те или иные сервера, которые используются для обработки. Калі мы глядзім на блакаванне асобных старонак і таксама блакаванне ўсяго інтэрнэту ў апошнія гады ў Беларусі, вось гэтыя прэцэдэнты, ці вы заўважылі нейкія новаўвядзенні з боку тых, хто ўтрымоўвае ўладу, ці ў іхнім арсенале цэнзуры з'явіліся нейкія новыя інструменты апошнім часам? Ну, пока это все-таки блокировка на уровне национального провайдера, создание черных списков тех или иных ресурсов, тех или иных сайтов. То есть что-то такое суперинновационное. Ну вот то, что мы можем говорить, что чем отличается 2020 год от 2025 года блокировок, в том, что тогда они не знали, как они это делают, как делаются блокировки. И если вы помните, 9, 10, 11 августа, по сути, можно фиксировать шатдаун, то сейчас мы видим, что тестируются отдельные блокировки сервисов и инструментов. То есть, условно говоря, если мы рассматриваем в перспективе, потенциально власти могут мониторить самые активные VPN-сервисы, которые используются белорусами для обхода блокировок, и блокировать их в момент наступления времени, когда им это нужно. Калі узгадваем зноў-такі жнівень 2020-го, вось гэты шатдаун трываў 3 дні. Пасля таго ўлады ўсё ж такі вымушаны былі ўключыць інтэрнэт. Сярод матываў называлі ў тым ліку эканоміку, таму што шмат што завязана на інтэрнэт, шмат дзейнасці людзей, дзейнасць нават дзяржаўных прадпрыемстваў, вядома, 21 стагоддзя. Тут, калі мы вось гаворым пра блакаванне такіх сервісаў, як YouTube, як Telegram, на вашу думку, якія гэта можа мець наступствы для жыцця ўнутры краіны, у тым ліку не толькі вось пра нейкія такія асабістыя сувязі і доступ да інфармацыі, але і калі кажам пра стан эканомікі? Да, это, конечно же, может влиять на частный бизнес, который использует те или иные каналы для продвижения своей деятельности, с одной стороны. Но, с другой стороны, когда государство волновало то, что частный бизнес может терять экономические выгоды или прибыль. То есть, соответственно, здесь, да, скорее всего, можно будет подсчитать убытки, связанные с тем, что будет частичное отключение либо полное отключение тех или иных сервисов. Здесь мы можем посмотреть на соседние государства, где блокировки выходят на новый уровень. То есть замедляется полностью, допустим, YouTube, отключается LinkedIn как социальная сеть, блокируются массово решения по обходу цензуры в плане VPN-ов, то есть как только выходят одни списки разблокированных VPN-ов, у тебя они сразу блокируются, потому что их мониторит сторона, которая занимается цензурой, и, соответственно, дальше у нас идет игра в кошки-мышки. Со своей стороны я бы хотел отметить, что с точки зрения пользователей нужно заранее готовиться к блокировкам тех или иных сервисов, либо отключению интернета, для того, чтобы можно было получать независимую информацию, либо как-то обходить цензуру. То есть, условно говоря, если заблокируют VPN, ты уже не сможешь скачать другой VPN. Поэтому с точки зрения Беларуси в Беларуси у вас должно быть скачано там 5-10 инструментов разных, начиная там от псифона, VPN и так далее. Такая парада ад Мікалая Кванталіяні, эксперта ў лічбавай бяспецы. Вялікі вам дзякую за гэтую размову, а мы працягваем нашае выданне. Закрыццё папулярнага рэстарану «Фальконе» ў Менску можа быць звязанае з расследаваннем польскіх журналістаў. У праграме польскага тэлеканалу ТВН-24 з'явілася расследаванне пад загалоўкам «Кухары Лукашэнкі». У матэрыяле распавялі пра бізнэсоўца з Падляшша Вітольда К., чыя кампанія
валодала элітным рэстаранам у Менску. Паводле журналістаў, бізнесовец мае шчыльныя сувязі з рэжымам Лукашэнкі, актыўна кантактуе з важнымі польскімі палітыкамі, а таксама падазраецца ў карупцыі. Расследавальнікі высветлілі, што рэстаран «Фальконе» быў зарэгістраваны на польскую кампанію «Контрактус», якая належыць бізнесоўцу, а кіравала ім ягоная жонка Лізавета. Вітольд К., даўні партнёр Александра Зінгмана, што ёсць блізкім паплечнікам аднаго з самых уплывовых людзей Беларусі, Віктара Шэймана, якога падазраюць у датычнасці да выкрадання і забойства апанентаў Лукашэнкі. У Віцебску загінулі 2 міліцыянты. Паводле МУЗ, гэта быў няшчасны выпадак, які здарыўся ўвечары чацвярга. Іх версія здарэння – неасцярожнае абыходжанне з агнястрэльнай зброяй. Як паведамляе рэгіянальны праваабарончы сайт «Віцебская вясна», адзін з міліцыянтаў чысціў пісталет і выпадкова застрэліў саслужыўца. Пабачыўшы, што ён зрабіў, застрэліўся і сам. Пра іншыя падзеі ў скароце навінаў. У сталіцы распачаўся судовы працэс над палітвязнем, грамадзянінам Японіі Міканісі Масатосі. Ён адбываецца ў закрытым рэжыме ў Менскім гарадскім судзе, а справу разглядае суддзя Анджэла Касцюкевіч. Мужчыну абвінавачваюць у агентурнай дзейнасці, за што яму можа пагражаць да 7 гадоў пазбаўлення волі. Лукашэнкаўская прапаганда паведаміла, што на Канісі здымаў вайсковую інфраструктуру, збіраў інфармацыю на беларуска-украінскай мяжы. Раней Масатосі выкладаў японскую мову ў Гомельскім універсітэце імя Скарыны. Вогненны інцыдэнт у Бабруйскім раёне. На трасе паблізу вёскі Забалацце ў Бабруйскім раёне адбылося небяспечнае здарэнне. Бензавоз ахапіла адкрытае полымя. Ратавальнікі аператыўна прыбылі на месца здарэння, аднак транспартны сродак ужо гарэў адкрытым полымем. Пажар быў хутка ліквідаваны, у выніку здарэння ніхто не пацярпеў. Мы бесшабашна ставімся да тых рэсурсаў, якімі валодаем. Падчас урачыстага пуску артэзіянскай вады ў Менску Лукашэнка наракаў на беларусаў. Маўляў, народ не даплачвае за ваду і яна датуецца з бюджэту. Тое, што бюджэт фармуецца з падаткаў беларусаў, узурпатар не згадаў. Трагедыя, якая разгарнулася на поўдні Каліфорніі, забрала ўжо як мінімум 10 жыццяў. Лясныя пажары, што ахапілі Лос-Анджелес і прылеглыя раёны, не сціхаюць, знішчаючы ўсё на сваім шляху. Мясцовыя ўлады папярэджваюць, што колькасць ахвяраў можа вырасці, бо выратавальныя службы разбіраюць завалы і шукаюць зніклых без звестак. Нацыянальная гвардыя і пажарныя працягваюць змагацца з агнём, але справіцца са стыхіяй перашкаджаюць моцныя вятры і анамальна нізкая вільготнасць. Кіроўца аўтамабіля ВАЗ вырашыў зладзіць відовішчны дрыфт на паркоўцы ў Гомлі. Ператварыўшы сумны зімовы вечар у шоу з ровам матора і заносамі. Інцыдэнт адбыўся на вуліцы Ільіча, дзе інспектары ДАІ выпадкова заўважылі няўрымслівага аўтамабіліста. У выніку на кіроўцу «Жыгулёў» склалі адразу 3 адміністратыўныя пратаколы. Спадарства, яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заклікаю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. У Расіі абмяркоўваюць сцэнары пасляваеннага часу, сярод якіх паглыблення так званай інтэграцыі з Беларуссю. У Крамлі разглядаюць варыянт стварэння больш шчыльных сувязяў з Менскам, у тым ліку магчымае аб'яднанне ўладных структураў. Пра гэта паведамляе інтэрнэт-выданне «Медуза» са спасылкаю на крыніцы ў расійскай уладзе. Паводле выдання, сярод расійскай палітычнай эліты ўзмацняецца расчараванне і стомленасць ад працяглай вайны з Украінай, што, як спадзяваліся многія, павінна была завяршыцца летась. Аднак, нягледзячы на чаканні, баявыя дзеянні працягваюцца. Яны прыводзяць да глыбокага эканамічнага крызісу і да нявызначанасці ў будучыні. У сувязі з гэтым Крэмль абмяркоўвае некалькі сцэнароў для пераходу ў паваенны час. Крыніцы «Медузы», блізкія да расійскай улады, сцвярджаюць, што адзін з магчымых сцэнароў прадугледжвае стварэнне агульных органаў улады Расіі і Беларусі. Тым не менш, рэалізацыя гэтай ідэі шмат у чым залежыць ад пазіцыі Александра Лукашэнкі, які прагне захаваць сваю ўладу. Спадар Юрый, першае пытанне. На вашу думку, з чым можа быць звязаная вось такая публікацыя ў выданні «Медуза», дзе спасылаюцца на крыніцы ў адміністрацыі Пуціна, на крыніцы ў іншых органах уладах Расіі, пра тое, што як запасны план, калі не ўдасца вайна ва ўкраіне, як хоча Пуцін, то Беларусь могуць
так бы мовіць, інтэграваць яшчэ мацней з Масквою. На вашу думку, ці гэта сведчыць пра рэальныя матывы расійскага кіраўніцтва, ці, можа быць, нейкая такая спроба зноў паказаць Лукашэнку такім абаронцам суверэнітэту? Ну, ведаеце, я бы па шчырасці не выбудоўваў тут складаную канспіралогію. Справа ў тым, што «Медуза» даволі рэгулярна друкуе такія вось рэпартажы, такія матэрыялы пра тое, што гавораць у кулуарах расійскай улады. Пра што як бы разважаюць, пра што думаюць расійскія чыноўнікі. Это чарговая публікацыя, далёка не першая. Імавернасць таго, што гэта зроблена для таго, каб там паказаць веліч Лукашэнкі, па-першае, каму? «Медуза» – это апозіцыйнае выданне, она, здаецца, інаагент, яна базуецца за межамі Расіі, і таму дзеля чаго каму паказваць, што Лукашенко вот больш-менш самастойны. Тым больш, што вот как бы кантэкст гутаркі гэта фактычна абмеркаванне розных планаў, розных. І што рабіць у Расіі пасля таго, як вайна скончыцца так ці інакш. І там фактычна в этой публикации целое древо розных вариантов. Коли так, то так, коли эдак, то эдак. И в этом смысле белорусский, скажем, кейс, белорусский вариант, он як один со шматликих. Один там не сказано так, что вот, значит, крыніцы «Медузы» сказали, что все, вот Россия вырашила рабить так. Это обмерковывается на всяких аналитичных тусовках, так сказать, там, во всяких аналитичных центрах. И вот сама тональность как бы, этой публикации, и она такая, ну вот думают про это. Накольки это вот такая, ведаете, уже вырашальная, так бы мовить, стратегия, вот Россия вырашила рабить так и только так, для меня это невідавочна. Справа ў тым, што я памятаю, здаецца, у той же «Медузе» і год таму, і 2 гады таму вот былі падобныя абмеркаванні. Больш таго, калі вы памятаеце, было некалькі зліваў вот пасля 2020 году. Прынамсі, я памятаю на «Інсайдере» так званыя паперы Чернова, это был кіраўнік одного з падраздзяленняў адміністрацыі Путіна, дзе быў выкладзены такі даволі як бы стройны, уцямны план, ну, скажем так, павышэння, пашырэння расійскага ўплыву з магчымай перспектывай. І там было і стварэнне і сеткі прарасійскіх медыа, кантраляваных як бы Расіі наўпрост, і змена як бы палітычнага дызайну, каб вот депутаты з'явіліся такія прарасійскія, каб нейкія палітычныя сілы. Ну і, в принципе, нічога з этого не атрымалася. Так. І шмат якія такія планы пасля 2020 году, калі вы памятаеце, ну, здаецца, нават Лавров казаў, што да, вот Беларусі будзе рэформа палітычная, значит, з пашырэннем правоў парламенту. Это вельмі шырока абмяркоўвалася. Вот, завесці в Палату прадстаўнікоў прарасійскую фракцию, взять под контроль Лукашенко и так далее. З этого нічога не атрымалася. Вот. Так что я думаю, что так, планаў шмат у России. Але я не думаю, что это вот какой-то такой вот центральный план, пакуль. Может быть, это зменится. Разам з тым, спадар Юрый, ўсё ж такі, на вашу думку, наколькі праўдападобна, што Масква сапраўды будзе хапацца за такі варыянт, ну, можна сказаць, анексіі Беларусі, як за такую выратавальную саломінку пасля таго, як вайна ва ўкраіне скончыцца няўдала для Расіі? Ведаеце, як бы, прынамсі, пакуль па сітуацыі на фронте і ў міжнароднай палітыцы, ну, як-то не выглядае, што Расія эту вайну просто праіграе. Яна, магчыма, не атрымае таго, што, магчыма, хацела. Мы ж, дарэчы, як бы не ведаем, чаго яна рэальна хацела. Ну, магчыма, яна ўсё ж таки хацела взять под контроль всю Украіну, ці прынамсі большую ее частку. Але
так выглядае, што яна можа атрымаць значную частку таго, што і ў тэрытарыяльным сэнсе, і ў палітычным сэнсе, і таму як бы это не параза, это, ну, прынамсі, я кажу, у меня няма вот такого ўражання, што Расія прайграе. А нават калі яна, я кажу, не атрымае ўсяго, чаго, можа быць, хацела, то расійскаму насельніцтву патлумачаць, што хацелі менавіта таго, чаго дамагліся. Але я яшчэ раз паўтараю, так, такія планы, магчыма, там лунаюць. І нават хутчэй за ўсё яны лунаюць, але досвед многіх гадоў паказвае, што не ўсе расійскія планы адносна Беларусі рэалізоўваюцца. Як вы памятаеце, яшчэ ў далёкім 2002 годзе Пуцін, ще малады прэзідэнт, ну, он прямо прапанаваў Лукашенку з 7 губерніямі ўваходзіць ў Расійскую Федэрацыю як рэгіёны, нават не адным, як там Татарстан, а вот 7 губерніямі. Яшчэ 7, ну, і это не адбылося ні тады, ні 23 гады пасля этого. Можно, конечно, сказать, что, ну, вот это просто они передумали. Уже они передумали. Магчыма, іншыя былі фактары. У тым ліку і тое, што Лукашенко, ну, в той ступені, в якой мог, этому перечыў. Магчыма, ім не вельмі хацелася. І его перечанне, ну, оказалася, што как бы, іх і дастаткова. Потому что в этом сенсе, ведаеце, як бы Беларусь для России – это, скажем так, выдатнік лояльности. Вот выдатная постсоветская краіна, якая, ну, по сутнасці, самая прорасійская. И это прыклад для іншых, ну, умовно кажучи, для Казахстана, для Узбекистана, для Грузии. Вот будьте такими, будьте як Беларусь. Вот вам взор, и будьте вот такими. И добро, дякую вам будзе, молодцы. И как бы в этом сенсе российский уплыв будзе як бы распаўсюджвацца. Калі взять и вот просто долучить да, и на кого-то в гэтых краінах, постсоветских краінах, ну, можа это и быть и пэўнай спакусай. А калі вот это забрать, Беларусь, забрать, то это прыклад абсолютно зусім іншы. Это прыклад, что лояльности мало, трэба вот просто как бы включить в склад России. Ну, я не думаю, что казахам, узбекам, грузинам это выглядае такой уж прывабнай перспектывой. И тому, як бы, калі казаць про некие стратегічныя мэты России, мець больш широкі ўплыў, то аннексия Беларуси, она хутчэй в минус, чем в плюс. Разам з тым, калі вось мы кажам пра тое, што Масква можа палічыць недастатковай лаяльнасцю тое, што адбываецца цяпер у Беларусі, нягледзячы на тэрор супраць гармаства, нягледзячы на русіфікацыю, падпарадкаванне палітычнае, ўсё ж такі, калі падысці да гэтага трошкі з іншага боку, бо некаторыя аналітыкі сцвярджаюць, што калі б вось гэты бліцкрык у 22 годзе ўдаўся, калі б сапраўды расейцам удалося захапіць Кіеў, то, магчыма, па Беларусі ўжо не было, бо Пуцін бы пашыраў бы расійскую гэтую дзяржаву ў выглядзе нейкай новай імперыі, анексоўваў бы, проста акуповваў бы часткі ўкраіны і разам з імі і Беларусь. Ці гэта не азначае, што спыненне вайны на ўмовах, якія падабаюцца Расіі, таксама нам пагражаюць, што вось так ці інакш, як да гэтага не падысці, усё роўна няма нейкага добрага сцэнару для нашай краіны. Я бы сказал так, что все ж таки мне здаецца, что вот эти размовы, яны в значнай ступені спекуляцыйныя. І яны спекуляцыйныя не ў тым сэнсе, што пра гэта ў Расіі не думаюць, а як бы у тым сэнсе, што гледзячы па ўсім, все ж таки як бы ўзровень, ну, скажем так, близкости до реализации этих проектов, он не вельмі высокі. Ведаеце, я просто ведаю, як бы вот в советские часы
нават в штабе беларускай вайсковай акругі в аператыўным управленні ну вот висели мапы со стрелками до Ла-Манш. Ну и не дайшоў Советский Союз вот до Ла-Манша, развалился Советский Союз, и эти планы висели десятигоддзямі. Вот так и планы с Беларусью. Ну да, ну вот цікава было б. Ну вот есть у нас такие имперские, у них такие имперские планы. Але вот этот механизм, про які я сказал, ён як бы актуальны і в выпадку поспехаў России, в выпадку неудач России. Мець витрину лояльности для того, каб это было як бы ну, прыкладам для іншых, цікавей, чым просто яшчэ кавалак тэрыторыі, якую, дарэчы, надо карміць, на якой Бог ведае, што можа быць, калі ее захапіць. 20-й год показаў, што можа быць рознае, і мець яшчэ адзін як бы яшчэ одну патэнцыйна гарачую кропку. Ну, навошта? Ну, вот я думаю, что там, калі люди это абмяркоўваюць, а я думаю, что это абмяркоўваюць, исходячи нават с российских интересов. Не с того, что там, я не ведаю, правы человека, что там белорусский суверенитет, а вот исходячи из того, нам это надо, вот люди разважают, и приводятся з іх нават имперского пункту гледжання меркаванне, что, как там говорят, овчинка выделки не стоит. Але разам з тым Расія раней і рацыянальна таксама паводзілася, калі мы кажам про тую самую анексію Крыму, якая... Нет, в этом смысле сказать, что это выключено, я вам вот зуб даю, гарантую, что этого ніколі не будзе, я так не кажу. Но я кажу, что было даволі шмат вот як бы спробаў. Пригадайте той же 19-й год, калі в конце 18-го Медведев, тогочасный премьер, все поглыбление интеграции. И что? И что в 19-м году? А вот там был план довольно конкретный. Потому что это мыслилось как механизм продления полномочий Путина. То мы не меняем Конституцию, але мы долучаем Беларусь, отрымливается Россия плюс, как бы новая держава, ну, отповедно, новый. Ну, вы памятаете все это. Спрэчкі, дэбаты, мітынгі ў Беларусі, там лукашэнкаўскія заявы. Ну і зноў жа можна сказаць, расейцы просто передумали. А можна сказаць, что ну вот что-то не вот штосьці не склалася. Вот. Акрамя таго, дарэчы, вот я размаўляў з вядомым расійскім палітолагам Александром Морозовым, а ён свой час працаваў у Павловского. Тогда, когда Павловский працаваў в Кремле. И вот он мне распавядаў, казаў, что, ведаете, вот когда что-то такое сур'ёзнае замышляется у Москве, они обовязково робяць соцапытанні сами. И в 19-м годзе, дарэчы, былі апытанні МГУ. МГУ рабіла в Беларуси. Ну, это апытанні, можно сказать, зараз мы про это не чуем. Мы бы чулі, калі бы они их рабілі. Они их пакуль нават не робяць. Акрамя таго, калі яны их і зробяць, то ніякага імпэту беларусаў далучацца да России они не атрымаюць. Сапраўды, спадар Юрый, калі кажам пра планы маскоўскія на Беларусь, сапраўды гэтыя планы акупацыі ёсць, але, як вы слушна заўважылі, у беларусаў няма ніякога імпэту, каб здаваць сваю краіну. Дзякуй вялікі за гэты каментар. З намі на сувязі быў палітычны аглядальнік Радыё Свабода Юрый Дракахруст. Спадарства, дзякуй за прагляд нашай праграмы. Калі для вас гэта бяспечна, заклікаю падпісвацца на наш YouTube канал, ставіць упадабанні і пакідаць каментары. Волі і міру вам!